Пракуратура прыпыніла дзейнасць прафсаюзу горадня Азот. Да таго ж, у гарадзенскі абласны суд накіраваная заява аб прызнанні гэтай арганізацыі экстрэмісцкай. Прафсаюз маюць ліквідаваць, а яго дзейнасць забараніць. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, сёння серада 27 красавіка. Я, Анастасія Русецкая, запрашаю на аб'ектыў. Смяротнае пакаранне за замах на ўчыненне акту тэрарызму. У Беларусі змяняюць крымінальны кодекс. Гэта можа быць сродкам шантажу і падчас следства ў дачыненні да тых, каго ўжо спаймалі, і ў дачыненні да сваякоў. Шантаж ненадзейнага пастаўляльніка. Як Еўропа рэагуе на спыненне імпарту расійскага газу? ЕС вполне может существовать без российского газа. Это не так, что экономика просто рухнет. У Польшчы арыштавалі беларуса і расейца. Іх падазраюць у шпіянажы. Падазраваныя асабліва цікавіліся дзеяннямі польскага войска ў памежнай з Беларусю зоне. Яшчэ больш падставаў для пакарання смерці ў Беларусі. Палата прадстаўнікоў прагаласавала за папраўкі ў крымінальны кодекс, якія прадугледжваюць расстрэл, цытата, за спробу учынення акту тэрарызму. То бок не за сам акт, а за спробу. А можна спробаю палічыць любую апазіцыйную дзейнасць. Да таго ж, гэтак званыя дэпутаты пашырылі паўнамоцтвы ўнутраных войскаў. Супраць дэманстрантаў ім дазволілі ўжываць баявую зброю. Тэму працягне Ніка Несцярэнка. Расстрэл за замах на ўчыненне акту тэрарызму. Такую меру пакарання ў папраўках да крымінальнага кодексу прыняла Беларуская палата прадстаўнікоў у двух чытаннях. Што менавіта ў сучаснай беларускай рэальнасці будзе лічыцца замахам на ўчыненне акту тэрарызму, пакуль не зразумела. Аднак, улічваючы, што ў Беларусі нават некаторыя медыа прызнаны тэрарыстычнымі арганізацыямі, трактаваць папраўкі могуць вельмі шырока. Трактовать можно достаточно широко. Есть, конечно, определение в Уголовном кодексе, есть определение, что понимается по теракт, но вы должны понимать, что юридические конструкции могут выстраиваться таким образом, что власти могут привлекать по этой статье гораздо более широкий круг лиц, чем непосредственно те, кто принимает. Допустим, кто-то находится в чате, где обсуждается то, что власти называют терактом. Праваабаронца дадае, што рэжым мае магчымасць выстаўляць сукупнасць абвінавачанняў. Калі чалавека вінаваціць ва ўдзеле ў тэрарыстычнай арганізацыі, а іх у сённяшняй Беларусі з гледзяшча ўладаў шмат, яму лёгка дадаць і замах на ўчыненне акту тэрарызму. Умоўна кажучы, гэта зноў жа можна экстрапаляваць на шырокую публіку. Ага, ты там напісаў нешта ў дэструктыўны так званы чат, значыць, фактычна ты спрыяў падрыхтоўцы нейкага тэракта. Вось усялякія там сілавікі, следчыя, міліцыянты, яны будуць проста гэтым запалохваць насельніцтва. Ну і, канешне, гэта яшчэ адзін бізун супраць тых, хто асабліва раздражняе вось гэтых лідараў замежных штабоў дэмакратычных сіл. У спіс асобаў, якія маюць дачыненне да тэрарыстычнай дзейнасці, улады залучылі Святлану Ціханаўскую, кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушку, апазіцыйнага палітыка Вольгу Карач. Паўлу Латушку паводле распачатых крымінальных справаў ужо пагражае смяротнае пакаранне. Таму гэтыя папраўкі не моцна паўплываюць на працу народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вось тут зараз, мне падаецца, склалася такая дзіўная сітуацыя, што з аднаго боку і мы ўжо разумеем все максімальныя рызыкі і ўжо атрымліваем гэтай пагрозы і, на жаль, церпім ад таго, што робіць рэжым. І з іншага боку, і рэжым бачыць максімальныя пагрозы для сябе. Таму ён павышае градус патэнцыйнай адказнасці. І вось зараз мы набліжаемся адзін да аднаго да гэтага моманта, калі хочаце сутыкнення. Ну і сітуацыя павінна будзе выбухнуць. Беларусь – адзіная краіна ў Еўропе, якая не адмовілася ад смяротнага пакарання. Цяпер смяротнае пакаранне можа стаць яшчэ і інструментам шантажу. Я не думаю, што масава пачнуцца нейкія палітычныя расстрэлы ў Беларусі, але тое, што гэта можа быць сродкам шантажу і падчас следства ў дачыненні да тых, каго ўжо спаймалі, і ў дачыненні да сваякоў, гэта цалкам мы такія практыкі ўжо сёння бачым, і чым страшнейшы вось гэты заканадаўчы умоўна ў двукосці, таму што тут пра сапраўдную законнасць гаворкі не ідзе, чым страшнейшы гэты арсенал, тым з гледзяшча вось рэжыму, з гледзяшча сілавікоў лягчэй будзе ламаць людзей. Статью можно даже не применять,
но ее наличие просто даже там следователь или оперативник может говорить, ну, мы тебя привлекаем по статье терроризм, тебе грозит смертная казнь. Это по-другому меняет вообще взаимодействие на уровне между человек и исследователь, человек и вот представитель власти. Конечно, это сильное средство запугивания людей. Беларусь лідарка ў колькасці тэрарыстаў у двухпосці на душу насельніцтва. У спісе больш за 40 чалавек. Сярод іх пенсіянеры, інваліды і нават святар. Ніка Нестеренко, Белсат. Чарговае гучнае затрыманне. І зноў за хабар. Выданне «Наша Ніва» са спасылкаю на свае крыніцы паведаміла пра затрыманне банкіра Андрэя Брышцелева, кіраўніка Белінвестбанку. Афіцыйнага пацверджання затрымання пакуль няма. Паводле «Нашай Нівы» Брышцелев лічыцца пратэжэ набліжанага да Лукашэнкі Віктара Шэймана. Белінвестбанк ён узначальваў з 2017 года. Абвінавачваюць банкіра ў атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры. За гэта яму пагражае ад 5 до 15 гадоў пазбаўлення волі. Белінвестбанк, нагадаю, пад санкцыямі ЗША і еўразвязу. 63 дні гераічнага супрацьстаяння украінскага народу расійскаму ваеннаму ўварванню. Войска агрэсара працягвае наступ на тэрыторыі Данецкай ды Луганскай вобласцяў. Так акупанты абстралялі жылыя кварталы ў Севераданецку, Рубежным і Лісічанску. У Марыуполі расійскія вайскоўцы масіравана атакуюць і блакуюць украінскае падраздзяленне ў раёне заводу «Азовсталь». Што яшчэ адбылося ва ўкраінскіх гарадах цягам апошніх 12 гадзінаў у матэрыяле Насты Печаньковай. Салтаўка – адзін з раёнаў Харкава, які пачалі бамбіць з першых дзён вайны. Гэтая ноч не стала выключэннем. Акрамя Салтаўкі пацярпелі жыхары мікрараёну Аляксеюка, а таксама насельніцтва Харкаўскай вобласці. Па вобласці быў абстраляны Чугуеў, Дергачы, Залочаў. Усяго мы маем 15 пацярпелых людзей. 3 чалавекі, на жаль, загінулі. У сацыяльных сетках хутка распаўсюдзіўся фэйк, што на Харкаўшчыне расійскія акупанты ўжывалі фосфарныя боепрыпасы. Аднак кіраўнік харкаўскай вайсковай адміністрацыі Олег Сінегубаў абверг гэту інфармацыю. Шырылася інфармацыя стосовно обстрілу. Распаўсюджвалася інфармацыя пра абстрэлы фосфарнымі снарадамі, бомбамі Харкава. Аднак, паводле інфармацыі штабу абароны Харкава, гэта інфармацыя свайго пацверджання не атрымала. Пры гэтым пацвердзіліся ўдары фосфарнымі снарадамі па Аўдзеюцы, што ў Данецкай вобласці. Першы прыйшоўся па раёне коксахімічнага заводу, другі прыляцеў дакладна ў цэнтр гораду. Тым часам у Херсоне адбыліся мірныя мітынгі супраць акупацыі гораду расійскімі вайскоўцамі ды стварэння Херсонскай народнай рэспублікі. Акупанты разагналі пратэстоўцаў, ужыўшы слезатечны газ і святло-шумавыя гранаты. Паводле папярэдніх звестак, у выніку жорсткага разгону мітынгу пацярпелі прынамсі 4 херсонцы. У аднаго мужчыны адкрыты пералом нагі, у 2 іншых апёкі вачэй ды насаглоткі. Адна жанчына займела апёкі ды разрыў лёгкіх. У Адысе сёння развітваюцца з ахвярамі расійскага нападу Валерыяй Глодан, ейную 3-месячную дачкою Кірай ды маці Людмілай. Яны памерлі 23 красавіка, калі ў іх кватэру трапіла расійская ракета. На цырымоніі прысутнічалі блізкія забітых, у тым ліку муж Валерыі ды бацька немаўляці. Наста Печанькова, Белсат. Польшча і Балгарыя абвінавацілі Расію ў шантажы. Напярэдадні Расійская Федэрацыя паведаміла пра прыпыненне паставак газу ў гэтыя краіны, бо яны адмовіліся плаціць у рублях. Старшыня Еўракамісіі заявіла, гэты крок паказвае ненадзейнасць Расіі як пастаўляльніка энерганосьбітаў. Працяг у нашым сюжэце. Няма газу без рубля. Менавіта адмоваю Польшчы і Балгарыі плаціць за расійскае паліва рублямі Крэмль тлумачыць перакрыццё паставак газу ў гэтыя краіны. На думку Варшавы, гэта адказ на санкцыі, якія напярэдадні Польшча ўвяла ў дачыненні 50 расійскіх кампаніяў, сярод якіх «Газпром».
Імаверна, Расія такім чынам паспрабуе пакараць Польшу. Як я неаднаразова падкрэсліваў, мы загадзя былі гатовыя дыверсіфікаваць пастаўкі газу, і яшчэ да запуску балтыйскага газаправоду мы зможам абараніць нашу эканоміку. Прыпыненнем паставак газу Расія парушыла ямальскі кантракт. Згодна з дакументам, Варшава купляла ў Расіі 9 мільярдаў кубаметраў паліва за год. Альтэрнатывай расійскім маюць стаць пастаўкі з ЗША, краінаў персідскай затокі ды з Нарвегіі па газаправодзе Балтыйская труба. Гэты газаправод дазволіць пастаўляць 10 мільярдаў кубаметраў газу за год. Гэта палова таго, што спажывае Польшча. Польшча спажывае каля 20 мільярдаў кубаметраў за год. Справіцца з новымі акалічнасцямі мусіць і Балгарыя. Я быў тым прэзідэнтам Балгарыі, які падпісаў стратэгічнае пагадненне з Азербайджанам пра тое, што траціна газу пойдзе з Азербайджану. Я даў старт будаўніцтву газавых інтэрканектараў, якія дапамогуць Балгарыі атрымоўваць газ з альтэрнатыўных крыніцаў. Але Балгарыя яшчэ мусіць прайсці шлях для дасягнення поўнай незалежнасці ад паставак расійскага газу і нафты. Калі Расія наважыцца на поўнае спыненне экспорту газу ў Еўропу, найбольш адчувальным гэта будзе для Нямецчыны ды Аўстрыі. Але нават Вена і Берлін не збіраюцца гуляць паводле правілаў Крамля. Канцлер Аўстрыі Карл Негамер назваў фэйкам паведамленне ТАСС пра згоду Вены плаціць за расійскі газ у рублях. А Берлін рыхтуецца зніжаць спажыванне энергарэсурсаў з Расіяй. ЕС вполне может существовать без российского газа. Это не так, что экономика просто рухнет. Мы импортируем, как ЕС, сейчас около 150 миллиардов кубометров газа из России в год. Согласно тем анализам, которые есть в Международной агентстве энергии, тоже Еврокомиссии, можем отказаться уже в этом году в 100 миллиардах. Но остается это 50 миллиардов. Но это не настолько высокие цифры, чтобы это повлияло существенно на экономику. Еўразвяз ужо распачаў скарачэнне імпарту расійскага газу на 2/3. На чарзе адмова ад расійскай нафты. Адмовіцца ад яе да канца года плануе і Вялікая Брытанія, а Злучаныя Штаты ўжо абвесцілі поўную забарону на імпарт расійскай нафты, газу і вугалю. Алесь Яшченка, Святлана Аўчарова, Белсат. У Польшчы затрымалі грамадзянаў Беларусі і Расіі. Абоіх падазраюць у шпіянажы на карысць Расійскай Федэрацыі. Пра гэта паведамілі польскія спецыяльныя службы. Матэрыялы, сабраныя службай вайсковай контрвыведкі, сведчаць, што абодва мужчыны працавалі на карысць расійскай выведкі, збіралі ў Польшы інфармацыю аб функцыянаванні ды патэнцыяле ўзброеных сілаў Польшчы. Абодва падазраваныя асабліва цікавіліся дзеяннямі польскага войска ў памежнай з Беларусю зоне. Суд узяў мужчынаў пад варту на 3 месяцы. Ім пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Гэта чарговая шпіёнская справа ў Польшчы. З пачатку вайны Расіі супраць Украіны польскія спецслужбы затрымалі 7 асобаў. Экс-прэзідэнта Казахстану Назарбаева плануюць пазбавіць статусу і прывілеяў лідара нацыі. Улады рыхтуюць у Канстытуцыю папраўкі, якія скасуюць норму пра тое, што першага прэзідэнта і найбліжэйшых чальцоў ягонай сям'і нельга прыцягваць да крымінальнай адказнасці. Пра неспакойную пенсію былога прэзідэнта мае калегі. Замест статуса елбасы лідера нацыі былы прэзідэнт і пенсіянер Нурсултан Назарбаев. Вызваляючы прэзідэнцкі фатэль Назарбаев у Канстытуцыі ды ў законе першым прэзідэнту пакінуў сабе права ўмешвацца ў кіраванне краінаю. Новыя ўлады забіраюць і гэтае права і іншыя прывілеі, якія давалі недатыкальнасць Назарбаеву да ягонай сям'і. Это можно объяснить тем, что такаевский, фактически я не могу сказать, что это прямо клан, но что такаевские инициативы формируют вокруг него ту группу людей, которые постепенно начинают забирать власть в свои руки. Некаторыя чальцы сям'і Назарбаева і людзі, набліжаныя да іх, ужо пазбавіліся сваіх пасадаў. Сенат пакінула дачка елбасы Дарыга Назарбаева, а сярэдні зять Тимур Кулібаев пазбавіўся адразу некалькіх месцаў службы. Але гучныя адстаўкі ды арышты не выклікаюць цікавасці ў грамадстве. За 30 гадоў кіравання Назарбаева ўлада максімальна аддалілася ад народу. Цяперашні прэзідэнт Жамар Такаев дэманструе спробы наладзіць дыялог. Стадия диалога бесспорно наступила,
и он очень активен. Причем он активен на разных уровнях, и создается механика, и создаются разные возможности гражданам что-то писать на государственных сайтах и в чем-то участвовать. Создаются разные площадки и структуры, вроде общественных советов. Можна назіраць і адлігу ў рэпрэсіўных механізмах. Генпракуратура Казахстану заявіла пра асуджэнне 243 асобаў, якія бралі ўдзел у студзеньскіх пратэстах. Садзяць кожнага 10-га, астатніх штрафуюць. На лаве падсудных і 9 паліцыянтаў. Падчас пратэстаў сілавікі забілі больш за 200 чалавек, а затрыманых пратэстоўцаў катавалі. Аднак праваабаронцы не вераць у аб'ектыўнасць правасуддзя. Нет ни одного пока осужденного за пытки. Вот процесс привлечения за расстрел пока не происходит. И опять же, как в Жанаузене по аналогии, там, если даже и будут процессы, то их будут судить не за убийство. Власть будет их защищать всячески. Они, если в лучшем случае, пойдут за превышение полномочий. Праваабаронцы ўпэўнены, што ўлада будзе абараняць сілавікоў. Калі іх і асудзяць, то не за забойства пратэстоўцаў, а за перавышэнне паўнамоцтваў. Вольга Старасціна, Ігор Віняўскі, Белсат. Беларускую асацыяцыю журналістаў уганаравалі сусветнай прэміяй ЮНЕСКО за ўнёсак у справу свабоды прэсы. Баш расцэньвае ўзнагароду як падтрыманне ўсёй незалежнай журналісцкай супольнасці Беларусі. Ды спадзяецца, што прэмія дапаможа прыцягнуць увагу да сітуацыі са свабодай медыяў у нашай краіне. Это прызнанне нашых заслугаў, то бок гэта магчымасць крыху усміхнуцца пасля 2 гадоў працы, часам без выходных, часам без адпачынкаў, часам в вельмі складаных умовах, тому што практычна всему нашаму кіраўніцтву прыйшлося выехаць з Беларусі. Вымушана наш офіс дагэтуль заблакаваны пасля 2 ператрусаў у Менску, ён напечатаны в наших кватэрах і в кватэрах многіх беларускіх журналістаў прайшлі ператрусы і забрана вялізная колькасць тэхнікі. Вось у такіх умовах мы працавалі 2 гады. І гэта нагарода можа быць магчымасць паглядзець на тое, што было зроблена, а з другого боку мы спадзяемся, што это прыцягне крыху больш увагі да беларускай сітуацыі цяпер, бо 24 наших калегі застаюцца за кратамі, беларускія медыі яны працягваюць заставацца пад пераследам, многія сайты разбураныя, медыаарганізацыі знішчаныя, і гэта все патрабуе міжнароднай увагі. Тату-салон 1863, аформлены бел-чырвона-белай сімволікай ды партрэтамі Кастуся Каліноўскага, раней працаваў у Беразіне. Сюды прыходзілі перадусім упрыгожыць целы патрыятычнымі выявамі. Пляцоўку ды яе майстроў выціснулі з краіны. І вось цяпер салон з такой жа назваю і канцэпцыяй адкрыўся ў Варшаве. Адразу пасля матэрыялу ў студыю вернуцца мае калегі Віталь Бабін і Зміцер Міцкевіч. Таму заставайцеся з Белсатам. Я ж з вамі развітваюся і жадаю добрага вечара. Цяпер набіць сабе беларускі арнамент, герб, пагоню або валошкі можна ў адмысловай студыі нацыянальнай беларускай татуіроўкі ў Варшаве. Тут адбыўся перазапуск вядомага ў сваіх колах салону 1863. У свой час ён пачаў працу ў горадзе Беразіно, хаця асноўная колькасць кліентаў прыязджала з Менску. Летась, калі салонам з партрэтам і цытатамі Каліноўскага зацікавіліся дзяржаўныя структуры, ён вымушана закрыўся, а яго ўладальнік Віктор Цыркуновіч з'ехаў за мяжу. Але хоць абсталяванне ды матэрыялы і засталіся ў Беларусі, студыю з тымі ж назвай ды канцэпцыяй удалося аднавіць у Польшчы. Тыя людзі, якія сачылі за нашай дзейнасцю, яны таксама неяк мы з імі камунікавалі, і яны таксама апынуліся па вядомым прычынам у Польшы, у Варшаве і выказвалі сваю радасць наконт таго, што зараз яны могуць зрабіць гэта ў Польшы. Калі нехта мараў зрабіць у Беларусі, але не атрымалася, то ён зробіць у Польшы. Фішкамі студыі былі не толькі адсылка да Кастуся Каліноўскага ды беларускі фокус. Замовы на нацыянальную тэматыку тут выконваліся па сабекошце матэрыялаў. Але колькі будзе каштаваць нацыянальнае тату ў Варшаве? Падаецца, нават у кошце яна будзе прыблізна да той, якая была ў Беларусі, не зусім, але знаходжанне ў нас у іншай дзяржаве, но дыктуе іншыя умовы, іншыя рэаліі, таму будзем імкнуцца да таго, каб гэта было даступна.
Першымі кліентамі адноўленага салону стала сямейная пара, што гэтаксама вымушана з'ехала з Беларусі. Яны вырашылі набіць сабе нацыянальныя арнаменты, якія сімвалізуюць маладосць і прыгажосць. Аліса Уварова была знаёмая са справай Віктара Цыркуновіча яшчэ ў Беларусі, але зрабіць у яго тату увесь час нешта замінала. Новая магчымасць з'явілася ў Варшаве. Когда он предложил сделать татуировку в белорусском стиле, какой-то орнамент, моей радости не было предела, потому что осуществилось, в общем-то, то маленькое желание, которое мне всегда хотелось сделать в Беларуси. Адноўлены салон 1863 – частка новай варшаўскай пляцоўкі для беларускіх мастакоў Ox Place. Тым мастакам, што вымушана займаюцца ў Польшчы іншаю працай, яна будзе даваць магчымасць рабіць творчыя праекты.